Вось і у мяне пракрастынацыя пачалася з-за таго што тыпу я не ведаю куды я іду і я зараз не пра напрамак руху ведаеш. Ой, ну што, частка для патрыёна скончана на вельмі добрай ноце, блядь. Так, на пазітыве, як заўжды, прывітанне сябры, сяброўкі. Йоу, сабакі. Я Наруто Узумакі, гэта першы гікаўскі, самы стабільны, самы часта выходзячы падкаст у байнеце. Самы чэтны. Так, мы сказалі, што мы выйдзем на подкаст, і мы выйшлі. Бо што пацан сказаў, пацан зрабіў. Ну, бля, шмат працы. Шмат працы, шмат жыцця, да, і вы нешта ніхуя каментароў нам не застаўляеце, таму сколькі каментароў, столькі... Таму да пабачэння. Слухайце частку для патрыёна. Так. Што у нас? У нас самыя галоўныя навіны колькі за 3 тыдні, што мы не выходзілі, ці месяц, што мы не выходзілі. Гэта літаральна адно і тое ж, 3 тыдні ці месяц. Ну, амаль так. Это у нас быў Microsoft і яшчэ раз Microsoft. Про гэта мы... Чаму Helldivers 2 на Xbox? Ну, ты зноў такі Microsoft. Вось, але... Мне больш... Давай, ты першы, я другі. Мяне больш цікавіць твае раптоўныя прыгоды ў персоне. Вось, я пра гэта якраз такі хацеў паразмаўляць. У нас было новаселле. Да нас прыходзілі людзі, мы рабілі вечарыну і гэтак далей. І трэба было нейкія забавы, таму было вырашана просто спампаваць праз Game Pass Mortal Kombat. Я думаю, персону, блядь. Не. Усё пачалося з МК і з It Takes Two. Вось. Все прайшло выдатна, мы зрабілі паста-бар, вось, тут было на піке больш за 10 чалавек, было прышпільненька, вось. І калі ўсе разышліся і прайшло пару дзён, я такі, а геймпас-то курва праплачаны. Трэба нешта пагуляць. А ў мяне, ну вось, бляха, ну зусім ніяк. У мяне, ну, тыпу, з гульнямі зараз, ну, тыпу, цалкам не лады, не разумею чаму. І першае, што я спампаваў, гэта было, там, тыпу, зараз зноў з'явілася GTA 5, а я, як ты памятаеш, ніколі ў жыцці не гуляў GTA 5, а апошняя GTA, якую я гуляў, гэта была ўвогуле Vice City. Вось, я спампаваў GTA 5, пагуляў яе 30 хвілін і выдаліў яе нахуй, таму што я не ведаю, ну, тыпу, не падыходзіць... Хейтер Rockstar. Не, зусім не, мне просто не падыходзіць зараз да майго ладу жыцця гэта. Ну, тыпу, мне просто не цікава, таму што мне не зусім цікава, ведаеш, вось гэтая пясочніца. Тыпу, калі ты сам знаходзіш, ну, мне зараз так же сама не цікавы і Skyrim, не цікава Зельда і ўсё тое, дзе ты сам сабе павінен забаўляць. Вось. Кароч, я гэта ўсё паглядзеў, вось, я паглядзеў у бок экспедыцыі, таму што я чуў вельмі шмат возгласаў ад цябе, да і проста ў элітаркі, падпісвайцеся на яе, дарэчы, а для гэтага... І ў элітаркі ад мяне, дарэчы, так-то, бо ніхто не гуляў, мне падаецца, толькі Яніна гуляла ў экспедыцыю. Магчыма, я памятаю. Вось, і я вырашыў, я на яе паглядзеў, і яна, сука, ну такая сур'ёзная, ну она прям на сур'ёзных шчах, яна прям драма, ну я кажу пра скриншоты, я кажу пра гэты цалкам візуальны стыль. Вось, і я паглядзеў на скриншоты трэцяй персоны Reload, які там выходзіла год таму. Ну, у плане інтэрфейса, у плане того, як глядзіцца графло, тыпу, зразумела, што гэта не самае найлепшае графло, якое вы пабачыце ў жыцці, вось зусім, але яна... японскіх гульень. Яна просто вельмі моцна стыльная, таму што ў ёй вельмі прыкольна зроблены транзішаны паміж экранамі. Зразумела, што там, калі яна выходзіла... Не, чувак, спампуй персону зараз і просто параўнай, як зроблены транзішны между экранамі. Я ведаю. Ну, ты што, ты хочаш сказаць, што экспедыцыя зроблена тое ж самае? А экспедыцыя японская гульня, блядь? Ну, так, экспедыцыя французская гульня. Ну, я табе кажу пра японскую гульню, я табе кажу пра якудзы. Тое ж самае, у японцаў свой вось гэты піздаты стыль. Ну, кароч, я
за 2 дні нагуляў нешта там пад 10 гадзін, цалкам кайфануў. Вось, планую далей працягваць. Гэта прычым нечакана мяне прывяло да таго, што я вырашыў паспрабаваць Xbox Remote Play. Вось, з ім там трэба было крышачку паебацца, але ў выніку ён завёўся. І нават завёўся на тэлефоне, але калі вы вырашыце, там, магчыма, у вас ёсць Xbox, і вы вырашыце праз тэлефон паспрабаваць пагуляць, то ведаеце, што вам трэба спачатку дадаць Xbox Remote Play, вот вы адкрываеце сайт, і там трэба дадаць яго на хатні экран. Там, то бок, там, типу, пашырыць і дадаць на хатні экран. Толькі так ён будзе працаваць. Чаму? Не ведаю. Але, ну, вось, калі вы гэта зробіце, яно адразу запрацуе. Персона гэта... Глядзі, я дагэтуль не гуляў ніводную персону. Я глядзеў некалькі аглядаў на 5-ю персону і 5-ю персону Рояль, а яны там не вельмі моцна разлічваюцца, гэта цалкам адна гульня, але там другая Рояль, яна нібыта з дадаткам. Вось. Гэта першая персона, у якую тыпу я сваімі ручкамі пайшоў гуляць, не паглядзеўшы ні адзінага агляда, не паглядзеўшы ні адзінага гайда і нічога не разумеючы. Апошняя JRPG, якую я праходзіў, гэта была Final Fantasy 3 на PSP. Вось, то бок тут нармальна так часу прайшло. Вось, і па-першае, я просто вар'яцкі кайфануў ад таго, што гэта некая такая помесь графічныя навелы з JRPG, якая короче, яна пачынаецца просто як, ну, як typical JRPG, яна такая даволі падлеткавая. Але пры гэтым 10 праз 5 гадзін сюжэт скатываецца ў такое, што ты сядзіш і такі вау. Ён, тыпу, ад падлеткавасці, ад дзіцяцкасці, ад яго не застаецца нічога. Тыпу, там адразу там тэмы суіцыду, тэмы самапрызнання. Да, давай ты спачатку распавядзеш, як яны прызываюць персон. Ну, добра, яны прызываюць персон, яны дастаюць пісталет і страляюць сабе ў галаву. Усё. Таму трэба гэта разумець. Ну, там, зноў-такі, па лору гэта не зусім пісталет, гэта як бы самонер, але па анімацыі выглядае так, што ён страляе сабе ў галавы, у яго з галавы, тыпу, як кроў. Ну, яно як кроў, яно просто блакітнага колеру, і там, тыпу, як з іскрамі такімі. Вось гэта ўсё вылетае. Наш галоўны персанаж гэта, ну, як заўжды, Марысью, які не такі, як усе. Так, таму што ён можа падчыняць сабе і кантраляваць не адну персону, а колькі заўгодна персон. Вось. І фішка ў тым, што тут ёсць такі эфект калекцыянавання, як у пакемонах, то бок ты бежыш. Вось, дарэчы, мне гэта вельмі нагадвае пакемонаў. Я не ведаю, вось, ці можна правесці такую паралель, але вось як гэта прыблізна па геймплею падобна на Pokemon XY. То бок ты ідзеш, у цябе ёсць працэдурна генераванае вось гэтае падзямелле. Тартар ён клічацца, тартар, дарэчы. Exos. Вось, і ты у ім грындзіш персон, грошы, нейкія штукі, якія ты потым прадаеш, і гэтак далее, і гэтак далее. А за межамі гэтага тартара ў цябе ёсць горад, у якім ты можаш займацца любымі забавамі. Іх там вельмі шмат, там шмат міні-гулень, шмат магчымасцяў прапампавацца ў плане, у цябе ёсць 3 характарыстыкі, гэта розум, гэта характарыстыка смеласці, гэта характарыстыка, божухна, я не памятаю, што яшчэ, адукацыя. Вось. І, тыпу, чым болей ты іх прамацоўваеш, тым болей ты можаш у камунікацыі з людзьмі, ты, напрыклад, можаш падкаціць да якой-небудзь дзяўчыны. А калі ты да яе падкаціш, сходзіш з ёй на спатканне, праз гэтае спатканне ў цябе павысіцца ўзровень камунікацыі з ёй, а ў кожнага ўзроўня камунікацыі ёсць, тыпу, як напрамкі прамацавання, якія напрамік уплываюць на тваіх персон. І, тыпу, вось ты схадзіў з дзяўчынай, ну, там вось такі вельмі відавочны факт. Ты схадзіў з дзяўчынай, якая займаецца бегам, у цябе прамацавалася стойкасць, я ўжо не у цябе прамацаваўся параметр, і праз гэта усе твае персоны, якія ўмеюць танкаваць, сталі мацней. Вось. І пры гэтым да гэтага ўсяго падвёрнута
вар'яцкая колькасць сайт-квестаў. І гэтыя сайт-квесты, яны, ну, вось там, напрыклад, адзін з сайт-квестаў, там вось толькі ты сканчаеш пачатак гульні, там табе распавядаюць, што можна знайсці краму кніжную, якая у іх там тыпу другое адкрыццё. І ты прыходзіш, і ты знаёмішся там у гэтай краме з парай пенсіянераў, у якіх калісьці быў сын, які працаваў настаўнікам у тваёй школе. І пры гэтым ён загінуў. І у гонар, ну там не ў гонар яго, а незадоўга да таго, як загінуць, ён пасадзіў костку ад божухна, як ён клічацца, ад авакада у землю, і там вырасла дрэва. І гэтае дрэва збіраюцца спіліць. І у цябе ёсць выбар пайсці з там дзяўчыны, якая прапануе яго спіліць, пайсці ў яе на паваду і прамацаваць адных персон, груба кажучы, ці захаваць гэтае дрэва, дапамагчы пенсіянерам і прамацаваць іншых персон, і у цябе ёсць тыпу маральны выбар паміж гэтым. І на гэтым вось уся персона зааснавана. Я не вельмі далёка прайшоў, ну я амаль зусім не прайшоў па галоўнаму сюжэту, таму што я на яго адразу струк забіў і пайшоў спачатку ў тартар фарміцца, а пасля таго пайшоў займацца вось нейкай вось гэтай сайт-квеставай хуйнёй. Вось, і вельмі прышпільна тое, што персона у цябе моцна абмяжоўвае па часе. У цябе ёсць адзін календарны год, які пачынаецца з красавіка. Першага красавіка ты прыходзіш у школу як новы вучань, і атрымліваецца, я вось не ведаю, што будзе далей, але там, напрыклад, праз тыдзень у мяне там ёсць календар, які ты можаш паглядзець. Праз тыдзень у мяне будуць першыя экзамены, але пры гэтым там на навучанне нейкае на урокі я амаль не хадзіў. То бок я там хадзіў на тое, што трэба было для мяне абавязкова, але там навуковыя кружкі і гэтак далей я на іх клаў струк. І калі я не здам нармальныя экзамены, то супраць мяне будуць нейкія наступствы. Вось, короче, закончыў біп, каб пайти ў біп. Ну. Так. Вось, короче, даволі цікава. Ну слухай, яна ж абмяжоўвае па часе, наколькі я памятаю, што і сам гэты тартар, гэта і ёсць гэтая школа, але яна толькі ночью адкрыта. Там фішка ў тым, што атрымліваецца, што існуе вось у сотнях 24 гадзіны, але існуе 25 гадзіна, якую бачыць толькі вось наш галоўны герой і тыя, хто з ім жыве ў адной абшчагі, груба кажучы. Вось, ну там тыпу іх каманда, якая... Астатнія людзі, калі наступае вось гэты цёмны час, яны ператвараюцца ў грабы. То бок увесь... горад. Ну так, ты можаш ісці ўначы з гэтага гульня пачынаецца, таму што ты прыязджаеш позна ўначы на станцыю, і з мест людзей цябе сустрачаюць проста тыпу грабы стаяць на станцыі, і ты не разумееш, што адбываецца. Вось, і тартар гэта 200, не здаецца, павярховы будынак, гэта твоя школа ператвараецца, якая працэдурна генераваная. Але трэба разумець, што гэтая гульня з PlayStation 2. І, ну, яно такое, ведаеш, даволі аднаабразнае. Не сказаць, што там нешта, вось там, як у Зельдзе, нібыта ты можаш там нейкія загадкі, ну там, напрыклад, я не кажу, што абавязкова як у Зельдзе, але ну калі ты ходзіш па данжану, табе хочацца нейкіх забаваў. А тут у цябе ёсць, па ім проста ползаюць гэтыя цені, якіх трэба забіваць у звычайным баі пакрокавым. Дзякуй, што дадалі вось на такія выпадкі аўтабой. Просто можна націснуць кнопку, і ён, ведаеш, як у героях трэціх, просто аўтаматычна пройдзе, і ты А там же таксама, калі вораг слабейшы за цябе, ты можаш не уступаць у аўтабой, ты можаш яго просто забіць. Так. Не, ў плане аўтабой будзе, просто там ёсць кнопка тыпу хутка, ты на яе націскиваеш, і гэты бой праходзіць там, груба кажучы, за 1-2 секунды. Ну, то бок гэта ўсё адно загрузка. Так. Але, ну, зноў-такі трэба разумець, што SSD ў кансолі загрузак тут няма. Тыпу, ён моментам гэта робіць. Я маю на ўвазе, што ёсць анімацыя перахода ў аўтабой. Ой, у пакроковы бой. Так. Бо, напрыклад... Але яна зроблена даволі стылёва, і яна даволі хутка, яна займае меней, чым секунду. Але я разумею, што калі вось там я зараз дайшоў да 36-га, мне здаецца, паверху гэтага тартару, і вось
гэта ўжо, чесна кажучы, пачынаю падзаёбваць, але час ад часу ў гэтым тартары просто з'яўляецца, ведаеш, ёсць пакоі, дзе, напрыклад, няма святла. Ці ёсць пакоі, у якіх ёсць нейкія маленечкія зусім загадкі, але яны ёсць. Ці ёсць пакоі, у якіх ныкаюцца спецыйныя цені, у якіх вельмі каштоўны лут, але яны заўжды ад цябе ўбегаюць, і табе іх трэба заваліць за 3 хода. Калі ты іх не заваліш за 3 ходы, ён збяжыць і ўсё, праебал ты свой. Падобная хрень ёсць у гэтым у экспедыцыі. Там таксама ёсць вораг, але табе яго спачатку трэба загнаць у яго кут, таму яго асабістае месца, куды яго трэба паставіць. Вось, і пасля таго, як ты яго туды заганяеш, ты ўжо зможаш з ім падрацца, але у іх кожнага таксама асаблівы, ну, тыпу, трэба асаблівы тып урона, ці там можа ўвогуле не нанасіць урону яму, і тады ён, тыпу, вось, нешта такое. Але вось, калі я гуляў у метафору, гэта, дарэчы, тая ж студыя, гэта Атлас, што і персона. Вось. То ў метафоры ёсць такі варыянт, што табе не абавязкова пераходзіць у пакрокавы бой, калі супраціўнік слабей за цябе. Ты просто яго мечам пару раз пабіў, яго лут выпаў, і ўсё, ты пабег далей, то бок без гэтых усіх загрузак. Вось. Неяк так. Ты як увогуле метафор? Я ж казаў, мне просто не спадабалася адна механіка ў ёй, і я яе скіпну. Гэта як уяві, вось, у цябе ёсць, ну, у персоне, у галоўнага героя ёсць гэтыя персоны, там некалькі. Ты знаходзіш новых кампаньёнаў, у іх ёсць там, тыпу, яшчэ адна персона. І... Ну, слухай, там, дарэчы, можна без кампаньёнаў хадзіць. Ну так, але... Ну, слухай, без кампаньёнаў. Без кампаньёнаў то можна хадзіць, калі ты на лёгкім узроўні гуляш, мне падаецца. Я на нормале гуляю, я не стаў сабе ставіць хард, вось, але нормал у персоне, мне здаецца, гэта ізі. Таму што ў мяне пакуль не было ніводнага моманту, дзе б я нават быў блізка да смерці, нават калі махаўся з босамі. Няблага. Паспрабую экспедыцыю. Я паспрабую, я хачу паспрабаваць, я разумею, што я паглядзеў, у сярэднім персона цягнецца каля 100 гадзін, вось, і я паспрабую дабіць сюжэт, мне просто цікава, што там будзе адбывацца далей, таму паглядзім. І калі даб'ю, я хачу паспрабаваць прайсці экспедыцыю, таму што будзе цікава паглядзець, як гэта зрабілі не японцы. Рыхтуйся да таго, што ў цябе не будзе аўтабой, табе трэба будзе ўвесь час сачыць за ворагам. Ну тут таксама ведаеш, тут такі аўтабой, калі ты выкарыстоўваеш аўтабой у персоне, ён не выкарыстоўвае скілы і не выкарыстоўвае персон. Я разумею, дзядзька, але ў экспедыцыі табе трэба ручкамі ухіляцца. Дакладна, я забыў, што там ухіленне ёсць. Ну тут ухіленне аўтаматычнае. Так. Окей. Ну ладно, гэта неяк. Затое ты кажаш, што нармальны сюжэт. Хоен. Ну. Вось. Што ў мяне, давай я насамрэч... Я насамрэч нічога ні ва што не гуляў, нічога не глядзеў, але зараз я хочу паглядзець, я даведаўся недавно, што ў 2020 годзе выйшаў рэмейк. Карацей, перамалявалі Дігімонаў. Першы сезон. Я сабе. Так, з нармалёвай графікай Дігімоны першы сезон. Ну, гэта... Неяк пакемоны болей ўплыву аказалі на мяне нібыта. Мне наадварот Дігімоны. Бо я памятаю, што гэта быў больш дарослая версія пакемонаў. Вось. Гэта Palworld майго часу, ведаеш? Там таксама ёсць, блядь, Дігімоны са зброяй, з пушкамі і гэтак далей, гэтак далей. Цікава, ці ёсць там серыя, дзе галоўны герой забівае Дігімоны і хавае яго? Не ведаю. Ну, Palworld же была механіка такая. Але я памятаю, што там быў нейкі такі момант трагічны. Вельмі. Трэба будзе пераглядзець як-небудзь. Вось так. Вось такія навіны. Все, разыходзімся. Ну так. Да, побачення. Галоўная навіна тыдня, мы пра гэта сказалі, гэта Xbox, якая Microsoft...
З днём народжання! Гэта у гонар звальнення з Xbox 9000 супрацоўнікаў. Кароче, Microsoft правяла рэструктурызацыю, як яны сказалі, Xbox. Яны зволілі каля 9000 супрацоўнікаў. То маецца на ўвазе з напрамку Xbox, таму што скарачэнні шлі не толькі ў Xbox, а цалкам у Microsoft, але больш за ўсё пастрадаў, канешне, Xbox. Вось. Ну, скажем так, што зачапіла усіх. Вось цалкам усіх. Няма ніводнай студыі, якую б не зачапіла, няма ніводнай студыі, дзе... Не зачапіла гендырэктару. Ну, гендырэктараў не зачапіла пакуль, мне здаецца, што... Ну, зноў-такі. Так. І не зачэпіць хутчэй за ўсё, таму што... Ну, гэта ж всё робіцца дзеля таго, каб, тыпу... Не ведаеш, што больш за ўсё спадабалася? Трамп прыйшоў да ўлады і кажа пра тое, што нельга, трэба абараняць амерыканцаў, хуё-маё. Microsoft вось пасля гэтага робіць, гэта ўжо 4-е, ці што хваля звальненняў у Microsoft. Яна звальняе 9000 супрацоўнікаў амерыканцаў, якія працуюць у Амерыцы афіцыйна. Яны могуць быць не з амерыканскімі пашпартамі, але прыехалі ў Амерыку афіцыйна, працуюць афіцыйна, і гэтак далей, і гэтак далей. І змест гэтага наймаюць 14000 індусаў, арабаў і гэтак далей, але заради таго, каб працаваць з AI. Гэта, канешне, звальнялі амерыканцаў, яны сказалі, калі хочаце, можете падаць заявкі ў іншую студыю, мы іх разглядзім. Ну, зноў-такі так не было зароблена агулам ва ўсіх студыях. Калі такое было, то гэта не было агульна распаўсюджана на ўсіх супрацоўнікаў. Таму гэта ўсё. Кароч, трэба падлічыць страты. Пачнем з Кінга. King — гэта мабільнае падраздзяленне Activision Blizzard, зрабіла Candy Crush і гэтак далей. Вось, яны скарацілі 200 чалавек, гэта 10% персаналу, і яны амаль цалкам закрылі свой офіс у Барселоне. Вось, у Еўропе і Брытаніі скарацілі маркетингавыя і гандлёвыя кампаніі ZeniMax і Bethesda. Чуткі сцвярджаюць, што іх функцыі перавядуць на аутсорс. То бок яшчэ раз яны звольнілі людзей для таго, каб гэта проста аддаць кудысьці. Вось, адменены Everwild ад Rare. Вось, гэта тая гульня, якую некалькі месяцаў таму Філ Спенсер нахваліваў на адным з падкастаў у Xbox, называў перспектыўнымі і крычаў пра тое, што гэта гульня будучыня, а цяпер распрацоўшчыкаў звольнілі. Нахер проста на вуліцу нават нікуды не пераразмеркавалі. Project Blackbird ад стваральнікаў Elder Scrolls Online. Так. Прычым з гэтай гульнёй даволі дзіўная тэма, таму што за месяц да гэтага у іх была прэзентацыя для Xbox, то бок яны паказвалі непасрэдным сваім кіраўнікам, і ў тым ліку Філу Спенсеру, і распавядаюць пра тое, што у Філа Спенсера прыйшлося адбіраць джойстык, каб ён спыніўся ў гульне, і яны маглі далей размаўляць пра справы, а не то пра тое, што ён гуляў. Гэта можна было казаць, калі гэта была актуальная інфармацыя аб тым, што вось паглядзіце, у нас такая піздатая гульня, нават сам Філ Спенсер, нам прыйшлося яго вывесці ў другую краіну, каб ён больш не змог у яе пагуляць. Кажуць, што праблема ў тым, што Microsoft цалкам, гледзячы на Sony і яе правалы сервісных гульняў, Project Blackbird — гэта гульня, якая тыпу гэта напалову экстракшн шутер, напалову лутер шутер, які там... Наколькі я не памыляюся, гэта павінны быў быць нешта кшталту бягучы па лезе. Так, але з элементамі экстракшна і лутер шутер. Ну так. Вось. Здаецца, паглядзелі ўсё ж такі на тое, як адчуваюць сабе лутер-шутэры Sony, і вырашылі, што нахер... Шутэры Sony гэта какие? Ну, там гэтыя божух на Destiny. Мне падаецца, ну так, Destiny. Destiny належыць Sony зараз. Яны ж набылі студыю распрацоўшчыка. Вось. Што яшчэ раз? Студыю распрацоўшчыка Halo. Ну, гэта былыя распрацоўшчыкі Halo. Halo аддалі ў 343 Industries.
У іх таксама прайшлі скарачэнні, дарэчы. Вось. Зараз студыя, якая робіць Halo, яны будуць падтрымліваць просто рухавік. Вось. А Turn 10, якая разам з імі рабіла Форзу, яны таксама сышлі на падтрымку рухавіка, а што новый Forza Motorsport можна не чакаць, а там Forza, якая аркадная, то невядома, што з ёй цалкам, ці існуе яна, ці распрацоўваецца. Вось, Perfect Dark ад Crystal Dynamics і... вось гэта самае абіднае, мне падаецца. Так, ён канцаткова скасаваны, сама студыя Initiative, божухна, якое складаная для мяне назва, якая працавала 7 гадоў над гэтай гульнёй і не выпусціла, дарэчы, ніводнай іншай гульні, яна зачынена, а Crystal Dynamics цалкам выключылі з праекта. Вось. У распрацоўшчыкаў State of Decay 3 ідзе другая хваля скарачэнняў. Маштабы на дадзены момант невядомыя, але хутчэй за ўсё яны там каля 30% ад усёй студыі. Акрамя гэтага, віцэ-прэзідэнт Activision Blizzard папярэдзіў аддзел QA пра цяжкі дзень і прапанаваў ім застацца дома. У выніку ім фактычна далі зразумець, што яны проста ўсе зволены. Калі мне ўсе дні цяжкія, я могу таксама заставацца дома, блядь. Такое вар'яцтва ў адносінах да людзей. Вось. Raven Software, калі вы такіх памятаеце, гэта тыя людзі, якія працуюць над сюжэтнымі кампаніямі Call of Duty, Black Ops. Бля, яны сёння не працуюць, якая розніца, блядь. Яны, ці што, ужо над імі не працуюць, таму што іх таксама прайшлі скарачэнні. Спачатку трэці Modern Warfare. Sledgehammer Games, вось, гэта адна з ключавых студый, якая таксама распрацоўвае Call of Duty, у іх таксама скарачэнні, якія закранулі 35% што. Гэта цікава, што Call of Duty гэта асноўны актыў, якая Blizzard намагалася... Microsoft брала з Activision Blizzard. Так, каб дадаць яе ў Game Pass. Ну так, навошта каму сюжэтная Call of Duty, калі можна лутаць грошы з онлайнавай версіі? Так. І сюжэт не трэба. Ну, слухай, вось зараз пра гэта мы маглі паразмаўляць далей, але паведамляюць пра тое, што новая кампанія ў новай Call of Duty, яна будзе літаральна 4 гадзіны. Таму ад 4 до 6 гадзінаў яе можна прайці за... Ну, просто сесці. Каб вы разумелі, у Red Dead Redemption другім, толькі пралог 2 гадзіны. Мне здаецца, нават болей. Не, 2 гадзіны. З гэтым, з поездам. Так. Што далей? Далей Compulsion Games, гэта ты, хто недавно выпусціў South of Midnight, таксама потрапілі пад унутраную аптымізацыю. У іх, дарэчы, даволі складана, таму што ўвогуле не зразумела, колькі яны страцілі штату, таму што ніхто яны страцілі на гэтай гульні. Так. Па сведчаннях супрацоўнікаў у Ten Studios, гэта тыя, хто працоўваў Forza Motorsport, цалкам адбываўся хаос ва ўсім гэтым, так же, як, дарэчы, у Bethesda, дзе людзей не звальнялі, а просто блакавалі ім доступ, і яны не маглі зайсці ў працоўны Slack, і ўсё. Бля, тупа як з былой расстаўся. Чыста ў ігнор засунуў, потым грошы, нешта, вось, ідзі адсюль. Вось, рухаемся далей. Далей гэта пасля адмены таго, што адбылося ў ZeniMax Online, гэта яшчэ раз тыя, хто распрацавалі з Elder Scrolls Online, Мэтт Фраер подаў у адстаўку, гэта заснавальнік студыі. Вось, яго месца займе Джо Бурба, гэта кіраўнік лайф-сервісам, які працуе больш чым за 10 год у ZeniMax. Дарэчы, наколькі я разумею, цалкам нармальны хлопец, адзін з тых, хто з дупы вытасківаў з Elder Scrolls Online і зрабіў ТСО тым, чым яны з'яўляецца зараз, а ТСО зараз гэта амаль, ну там, уваходзіць у топ-5 яшчэ жывых зразумелых MMORPG. Вось. Былі чуткі пра тое, што і Філ Спенсер сыдзе, але ў выніку
піар-дырэктар Xbox паведаміла, што не, ён застанецца, усё з ім нармальна, нават атрымае бонус за гэты год, усё добра. Блядь. Ось таму Сука, бля. так. Мы звольняем 7000 человек, але Філ Спенсер, ебать ты малайчына. Так. Мне вось гэта, дарэчы, дабівае, таму што быў момант, калі людзей у Зенімаксе звальнялі, іх паклікалі на зум-кол, і на гэтым зум-коле просто врубілі відэа запісанае. То бок туды не прайшоў нейкі чалавек, які сказаў, што ведаеце, палітыка кампаніі змянілася, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вось ім врубілі відэа, у якім чувак сказаў, што вы можаце сабой ганарыцца, дзякуй, вы зволены. Таму вось гэта ўсё паказвае стаўленне, тыпу, якім бы час ад часу не быў лайф-сервіс ці некая паслуга, якую вы набываеце ў карпорацыі, заўжды трэба памятаць, што гэта проста карпорацыя і людзей там ні ва што не ставіць. Вось. А я яшчэ на завод жалюсь. Ну так. Што яшчэ? Скарачэнні прайшлі не толькі ў студыях, якія распрацоўваюць гульні, яны прайшлі у самім Xbox, як у кампаніі. Яна страціла пад палову каманды, асабліва гэта Xbox User Research, гэта тыя чувакі, якія займаліся аналізам карыстальніцкага досведу, распрацоўкай новых функцый, падтрымкай інструментаў распрацоўшчыкаў, распрацоўка прашывак для Xboxаў, інтэрфейсаў для Xboxаў і гэтак далей. Вось. Таксама скарацілі падраздзяленні Xbox Family і Child Safety. Гэта тыя чувакі, якія займаліся як это называецца, мне вылецела з башкі. Калі твоё дзіцё, калі ты яму не дазваляеш, напрыклад, не можа зайсці ў пэўныя гульні, ці можа гуляць бацькоўскі кантроль. Вось. Упэўнены, што ён застанецца, ўжо ўсе функцыі зроблены. Вось Blizzard пасля звальнення вырашыла цалкам спыніць падтрымку сваёй мабільнай гульні Warcraft Rumble. Дарэчы, мы пра Warcraft Rumble размаўлялі ў самым першым выпуске першага гікаўскага. Ці што? Так. Тады выпускаўся Warcraft Rumble, чувак. Гэта было 2 гады таму? Это было 3 гады таму. Ёб твою. Слухай, з іншага боку Warcraft Rumble пражыла 3 гады. Гэта, ніхуя сабе, я б так сказаў. Вось, скарачэнне закранулі Halo Studios, як вы можаце здагадацца, чым яны займаліся. Вось. Па чутках яны займаліся рэмейкам Halo Combat Evolved на Unreal Engine 5, якім кампанія не задаволеная. Вось. Туды прыйшоў ліст Філа Спенсера, і у іх першапачатковы план быў тызернуць гульню 10 у кастрычніку, але ў выніку студыя, хутчэй за ўсё, нічога не пакажа. Таму што ці Combat Evolved увогуле зараз не распрацоўваецца, ці яго распрацоўку проста перазапусцілі, таму што на дадзены момант ніякіх навінаў няма. І праблема ў тым, што усе гульні Halo сябе адчувалі даволі кепска. Мы можам паглядзець, як адчувала сябе Halo Infinite, Microsoft са сваімі планамі аб тым, што Microsoft са сваімі планамі таго, што мы зробім умоўна бясплатны там лайф-сервіс у выглядзе Halo Infinite, і мы бачым, што ніхуя не взлецела, а ў выніку гульне да сіх ідзе 4-й сезон, і яна не атрымлівае ніякага контенту ўжо некалькі год. Але, дарэчы, шутер нармальны, я прям у яго прагуляў некалькі десяткаў гадзін. Самае смешна, што я такі не змог яго запусціць. Чаму? Я не ведаю, я ў меню не разабраўся. У плане там вось я такі, куды ж маць? Там ёсць адзіночная кампанія і ёсць сетавая гульня. Там 2 кнопкі. Я нажаў сетку. Трэба было нешта спампоўваць, Я такі, ай, пізду. Так. Што далей? Памятаеш, у 24-м годзе Microsoft усе крычалі пра тое, што яна выйграла E3,
памятаеце это брехня. Карацей, навіна ў тым, што зараз палезлі чуткі аб тым, што геймплей Perfect Dark, які паказвалі на E3? Не, якой E3? E3, гэта апошняе E3, чувак. А хіба гэта было не на гоце? 23-го года. Не. E3 ўжо колькі няма, ён уже не праводзіцца. Зараз я пагляджу. Жа выдалена. Ну, распавядай. Гэта... Ну, карацей, казалі тое, што гэта гульня, гэты геймплей, які паказалі ў 2024 годзе, гэта тыпу просто зроблены літаральна, ну, сабраны Crystal Dynamics геймплей. Але потым прыйшоў, я дакладна не памятаю хто, але чувак, які тыпу записываў сам гэты геймплей. Ён такі, не, я сядзеў і гуляў у гэтую гульню, тыпу была нейкая маленькая дэмка, якую тыпу яны зрабілі. Вось, і усе такія, ну, магчыма так, магчыма не. Вось, і карацей, на дадзены момант незразумела, ці гэта праўда, ці гэта неправда, але, ну, за 7 год распрацоўкі тут машыны не маглі сабраць. Яе паказвалі ў апошні раз на Xbox Game Showcase ў 2023 годзе. Ну вось. Не E3. Ой, E3 уже колькі год нема. Так. Замест E3 што зараз? Ну Summer Game Fest. Summer Game Fest, так. Ну. Джеф Кілі. Японское говно. Ой, китайское говно. Гача. Апошні Summer Game Fest быў. Ну, это я не кажу, што ён недобры, я кажу, што, ну, тыпу, я разумею канцэпцыю таго, як гэта працуе ў плане, што трэба прадаваць рэкламу, каб гэта увогуле было магчыма, але, ну, тыпу. Ну, вось. Карацей, так, былі чуткі аб тым, што геймплей гэта не настояшчы, а потым усе такія, ну, магчыма, так. Тыпу, прыйшоў чувак, сказаў, не, я яго, ну, тыпу, я яго зноў гуляў. Прыйшоў чувак на Reddit у пасце і кажа, я былы распрацоўшчык з Crystal Dynamics і я записываў гэты геймплей. Ніякіх доказаў таксама няма. То бок існуе версія, што геймплей быў падробны, існуе версія, што геймплей быў рэальны. Таму, ну, тыпу, калі вы паглядзіце, як выглядала Perfect Dark на гэтым геймплеі, тыпу, сказаць, што ну, окей, можа для 18-го года, калі там гэты геймплейны срэз будаваўся, магчыма, ён выглядаў добра. Ну, слухай, Perfect Dark, ты, ну, вось апошні геймплей яго бачыў? І знайсці гэтыя відэа. Просто бей Perfect Dark геймплей, там будзе. Ну, так-то Perfect Dark гэта не толькі так. Геймплей шоу-кейс 24 год, яно самае першае на YouTube. Зараз можна просто паглядзець. Вось мне зноў-такі, мне так падабаюцца гэтыя геймплейны трейлер, але ў геймплею вы ж не паказваеце, ты просто ходзіш. Тыпу, ну, слухай, вось гэта цалкам магчыма, што гэта вось просто прэрендер нейкі і што гэта ніякі не вертыкальны зрэз гульні. Магчыма, гэта ўсё фейк. А магчыма і не. Магчыма, гэта просто ранішні білд з вельмі крыповымі кончанымі анімацыямі. Што больш падобна на праўду, мне падаецца. Так. Бо калі б яны яго ўжо, мне падаецца, збіралі, то збіралі б, ну, якасна. Не? Хіба не так павінна быць? На вертыкальны зрэз не. Ён просто павінен паказваць нешта. Ну, кароч, я не ведаю. Для мяне, я просто пра існаванне Perfect Dark я забыў. Тыпу, вось настолькі было нецікава, настолькі нешмат. Блин, шпільная гульня, нешта такое, каля шпіёнскае, мне падабаецца. Я хочу. Але... Што, закранула таксама не толькі Crystal Dynamics, закранула яшчэ і студыю Джона Ромера. Калі вы не памятаеце, хто такі Джон Ромера, хутчэй за ўсё вам зараз даволі мала. Таму што Джон Ромера гэта адзін з тых людзей, хто распрацаваў першы Doom. Ён пасля гэтага ён, канешне, распрацаваў Дайкатану, вось, якой бы лепей не існавала, але, ну, тыпу, яна існуе да сіх. Гэта гульня застанецца ў гісторыі. Калі хаціце нешта знайсці сабе паглядзець, паглядзіце гісторыю распрацоўкі Дайкатаны і паглядзіце, як адбываўся маркетынг і як гэтая гульня правалілася. Вось, яны, студыя Джона Ромера, яны рабілі нейкую гульню для Xbox,
вось яна была не анансаваная, але у выніку яны амаль усе страцілі працу у Рамера Games, таму што ну тыпу самы галоўны інвестор ён знік, яны просто спыніліся фінансаваць студыю. Вось. Таксама яшчэ з'явіліся чуткі пра тое, што Microsoft магла адмовіцца ад хорара OD ад Хідея Кадзімы. Трэба нагадаць, што такое хорар OD, таму што хорар OD спачатку яго прэзентавалі як эксклюзіў для Google Stadia. Мабыць, нехта памятае, што такое Google Stadia. Калі вы не памятаеце, гэта быў такі воблачны сервіс, для якога прадаваўся геймпад, і на ім павінны былі выхадзіць гульні, бла-бла-бла-бла-бла-бла. У выніку ён праіснаваў 2 года, і нават калі вы заносілі, набывалі там гульні, пайшлі вы ў сраку, ніякіх гульняў не засталося. Сервіс на дадзены момант закрыты, а Microsoft просто перакупіла эксклюзіўнасць OD. OD гэта, дарэчы, Overdose. Хідео Кадзіма, геній, апошні Death Stranding, кайф. Вось. Карацей, слухай, усё вельмі кепска з амерыканскімі, ну, з амерыканскай студыяй Xbox, якая, ну, бля, ну гэта мне ад гэтых навін я такі, бля, ну тыпу, я ведаў, што Xbox крышачку сыдзе з пляцовак платформ. Яны, дарэчы, за дзень до таго моманту, як правялі рэструктурызацыю звальнення, яны абвесцілі, што у крамах Xbox на ПК з'явіцца магчымасць набываць гульні праз Steam і Epic Так, яны Games Store. анансавалі тыпу тое, што у цябе будзе агульная бібліятэка з тваімі стымамі, з тваімі эпікамі, і ўсё гэта можна будзе у краме Microsoft рабіць. Вось. І Xbox да гэтага і рухаецца, яны будуць проста як выдавецтва нейкае. Xbox рухаецца да зачынення. Просто яны не зачыняцца, павер. Чувак, у іх, я разумею, у іх ёсць чэт-код на грошы. Я гэта разумею. Я разумею, што Xboxу больш не цікава рабіць жалезякі. Яны не хочуць гэта рабіць, і нават калі будзе наступны Xbox, хутчэй за ўсё ён будзе апошнім. Таму так, у тебе, дарэчы, зараз відарыс, які ты сабе врубіў на фон, гэта типікал распрацоўшчык Xbox, якога пакуль не зволілі. It's fine. Прикол-то ў тым, што Xbox гэта адна з буйнейшых кампаній у Амерыцы. Ну, тыпу, там, туды-сюды, яны яшчэ і пад Microsoft'ом, а ў іх ёсць грошы. У нас буйнейшая гульня кампаній у Амерыцы, так кампаній больш буйных, чым Xbox, хапае. Яны ж не будуць... Я ўпэўнены, што мы ввогуле больш не ўбачым ніякую кансолю ад Xbox. Мы ўбачым кансолі сумесна Xbox з кімсьці. Вось, бо даць на лапу тым жа Asus'ам значна танней, чым вырабляць сваю кансоль. А ты ўпэўнены, што яны далі на лапу Asus'ам? Працаваць нават не плацілі за гэта, мне здаецца. Яны проста грошыку з гэтага паўтаюць. Заключылі дамову пра тое, што можна выкарыстоўваць лагатып Xbox і ўсё, і тыпу, калі ласка. І можа далей так і будзе. Магчыма, вось на гэта і ёсць разлік, што мы вось гэты геймпасам будзем рабіць, але пра геймпас крыху пасля паразмаўляем. Геймпас everything, калі што, нагадаю. Так. Windows Central яны выпусцілі нататку пра тое, што адбываецца, тыпу, што было першапрычынай таго, што здарылася, і сам Microsoft у сваім унутранім расследаванні яны называюць вось тое, што да гэтага прывяло, гэта стратэгія кампаніі пры Саці Наделле. Саця Наделла гэта ці што ты, хто момант валодае Microsoft. Ну не валодае, ён SEO. Вось, таму што Microsoft яны на той момант паводзілі Саця Наделла, хацеў, каб яны сябе паводзілі як такі даволі буйны банк, як інвест-цэнтр, які ўкладае грошы туды, і просто забірае нейкія вершкі з гэтага ўсяго. У выніку яно так ввогуле не спрацуе, таму што ну там немагчыма было там яны ж да халеры грошай, калі памятаеш, яны уклалі ў воблачныя сервісы, а пасля гэтага, блядь, у метасусветы.
Ты памятаеш што-небудзь воблачнае ад і метасусветнае ад Microsoft? Я памятаю тое, што вось я зараз пагуляў у Remote Play, што ён час ад часу працуе як гаўно. Вось чыста зарадзе вось да наступнага падкасту пагляджу, як працуе Cloud Gaming, паглядзім. Ну, слухай, я табе казаў не адзін раз, што калі вы хочаце воблачны геймінг, ідзіце ў NVIDIA. Ну так. Зараз вока Саурона, скажем так, майкрасофтаўскага, яно накіравана на AI. Мне здаецца, калі мы побачым, калі будзе прэзентацыя новага Xbox, будзе вось як калісьці было TV, зараз будзе AI. Так, таму што звольніць 9000 чалавек, наняць 14 000 чалавек не ў сваёй роднай краіне для таго, каб распрацоўваць нейкія AI-сістэмы, паралельна жорстка срацца з OpenAI, у які яны ўклалі грошы. Настолькі, што OpenAI зараз хоча судзіцца супраць Microsoft праз антиманапольнага рэгулятара. Антиманапольны рэгулятар столькі грошай на гэтым Microsoft стаў. Ну, так. Это, мне здаецца, болей юрысты, якія прадстаўляюць Microsoft, яны зарабілі грошай на Microsoft. Вось. Дадатковы удар нанесла палітыка фінансавага дырэктара Эмі Худ. Вось. Гэта такая цікавая жанчына. Кола вось гэта пакутаў адбываецца такое. Эмі Худ усталёўвае даволі нерэалістычныя планкі па заробкам для кампаній, тыпу ты распрацоўваеш Call of Duty, у цябе павінна быць 500 мільёнаў гульцоў, якія набываюць гульню. А калі 500 мільёнаў гульцоў не набывае гульню, ніхто не атрымлівае бонусаў, усе страчваюць матывацыю і ў выніку усе пападаюць у сраку. Пры гэтым гэта запускае ланцуговую рэакцыю, таму што чым больш горшыя вынікі, тым больш ціск, тым яшчэ ніжэйшая матывацыя і тым ніжэй магчымасць зарабляць грошы. У выніку цэлае падраздзяленне проста пачалі прасаджвацца і прытрапляць пад скарачэнне. Дарэчы, ці што яна дасюль працуе? Здаецца, гадавы бонус таксама атрымаем. Ну а ты такая матывацыя, ты што? Мэтанакіраванасць Microsoft'а у AI пацвердзіў іх прадусер, яго клічуць божухна Мэтт Тэрнбул. Гэта выканаўчы прадусер Xbox Game Studios. Ён раней працаваў над гульнямі Forza Motorsport, State of Decay 2, Ара і бла-бла-бла. Вось. У LinkedIn ён апублікаваў паведамленне пра тое, што пацаны трэба, не пакутаваць, а ісці ў AI для таго, каб ён табе дапамог. Вот. І ён прапанаваў промпт, які вам дапаможа. Промпт гучыць так: мяне скарацілі з гульнявай індустрыі, складзі 30-дзённы план, як аднавіцца эмацыйна і знайсці новую працу. Мне падаецца, гэты промпт падыходзіць для ўсяго. Мне здаецца, найлепшы адказ для такога чалавека, пайшоў нахуй. Ну вось рэальна проста. Прычым зноў-такі чалавек захаваў сваю працу, і там калі год таму ўжо былі звальненні ў Microsoft і ў тым ліку і Xbox, ён ужо прапаноўваў таксама на той момант ён прапаноўваў звязацца з калегамі, якія засталіся ў індустрыі для таго, каб спытаць, ці ёсць у іх праца. Вось, таму, канешне, адшыбучваюць далей, здаецца, таксама гадавы бонус атрымае. Чаму бы і не, таму што, мне здаецца, Microsoft толькі за гэта гадавыя бонусы і выдае. Вось, гэта ўсё прыводзіць да таго, што Microsoft увогуле лічыць прыбытак ад падпадзелу. Microsoft ахуелі. Ну, таму што не так даўно выплыла інфармацыя пра тое, што Microsoft лічыць прыбытак геймпасу без улікаў выдаткаў на ўнутраннія студыі Xbox. То бок гэта тыя студыі, якая Microsoft набыла і якія распрацоўваюць новыя AAA гульні. То бок, напрыклад, умоўна Skyrim 6, Elder Scrolls 6, колькі б ён не каштаваў, ягоная распрацоўка не ўвайдзе ў выдаткі Microsoft'а на распрацоўку гульні.
але пры гэтым прыбытак з падпіскі Xbox не Microsoft, а студыя распрацоўкі Skyrim 6. так вось Всё логічна, Game Pass належыць Microsoft. Што належыць Microsoft. Што на дадзены момант кампанія ўключае выдаткі у знешнія выдаткі. Гэта выплаты староннім студыям, гэта маркетинг і падтрымка сервісаў. Аднак на ўнутрэннія праекты, у тым ліку, гэта знешнія праекты. На ўнутрэннія праекты, у тым ліку і буйныя AAA гульні, якія, дарэчы, адразу, атрымліваюцца, патрапляюць у Game Pass, кампанія не затрагивае выдаткі. Вось. У выніку я у гэтым артыкуле Windows Central я нават не бачыў пра тое, што Microsoft неяк выдаткі на гульні, якая она набывае эксклюзіўна для Game Pass, не залічвае. То бок яны набылі там, напрыклад, Stalker 2. Але за колькі яны яго набылі, і чаму гэта не лічыцца выдаткам для таго, каб падтрымліваць Game Pass на плаву, я не ведаю. Гэта чысты статыстычны кульбіт для таго, каб проста перад інвестарамі паказваць, што мы можам... Прыгожыя лічбы. Так. А у іх ёсць чыткот на грошы. Но яны могуць бясконца ўліваць у гэты Game Pass колькі заўгодна грошай. Яны могуць бясконца набываць, і там ты же самы Рафаэль Калантоніо не так даўно пра гэта пісаў, гэта ці што распрацоўшчык Dishonored. Ён пісаў пра тое, што камон, чувакі, гэта забівае тыпу здаровую канкурэнцыю, таму што, па-першае, не для ўсіх гулень вельмі клёва знаходзіцца ў геймпасе. Гэта не прыносіць прыбытак усім, таму што распрацоўшчыкі атрымліваюць грошы за тое, колькі гулец правёў у гульне, а не яны атрымліваюць умоўна там капейку за падпіску на Game Pass. То бок там вось распрацоўшчыкі яны атрымліваюць грошы за тое, што гульню купілі. Не, глядзі, калі гульня знаходзіцца ў Game Pass, напрыклад, Persona, і ў мяне ёсць Game Pass, я набываю... Набываеш такі Game Pass, ты не набываеш персону. І распрацоўшчык ідзе... за час, я правёў у гульне. Сур'ёзна. Так. Яны атрымліваюць цэнты за гэта. Гэта як прагляды у TikTok? Ну, на кшталта. Вось. І атрымліваецца, што сістэма даволі дэбільная, але яна дазваляе існаваць Microsoft Game Pass толькі праз тое, што, тыпу, ён належыць Microsoft. Канешне, з іншага боку, нам, як гульцам, якія набываюць падпіску на Game Pass за 20 еўра і не набываюць гульні па 80 еўра, нам, канешне, гэта зручна. Але як агулам гэта атоб'ецца на ўсёй індустрыі, куды нас гэта завядзе, гэта цалкам непрадказальна. Ты ж глядзіш, што Game Pass за 20 еўра гэта толькі Xbox, ПК. Бо я не ведаю, ці ёсць нейкія цікавыя гульні у PlayStation, у іх версіі Game Pass? Яны ёсць, але туды амаль не патрапляюць гульні ў першы дзень, ён не так добра аднаўляецца, і там не такая колькасць гулень. Таму што Sony, як, дарэчы, і Nintendo, нармальна сябе адчувае на мадэлі, калі яны гульні прадаюць. У іх існуе гэтая падпіска, вось, але, вось неяк так. Дарэчы, у Sony з гэтай падпіскай ёсць даволі прышпільная тэма. Вы можаце набыць сабе PlayStation Portal і набыць гэтую падпіску, і у вас не будзе PlayStation 5, але пры гэтым вы будзеце гуляць у гульні з PlayStation 5. І нармаз. Гэта ж таксама воблака. Так, гэта таксама воблака. Таму не ведаю, слухай. Я просто памятаю гэтую сітуацыю з тым, што Sony выдалі першага Чалавека-паўка на выхадзе другога Чалавека-паўка са сваёй падпіскі. Так. Я разумею, калі б гэта была гульня ад старонняй нейкай студыі, але ж гэта ваша ж гульня. Так, але пиздуйце, набывайце, калі хацеце перапраць. Я не кажу, што гэта добра цалкам. Мне гэта навушнікі. Трэба новыя навушнікі набыць. Яны просто расцягнуліся, і ты іх падцягваеш, праходзі хвіліна, яны вниз опускаюцца, і табе ніхуя не зручна. Хочаш, магу тебе свае аддаць. Я хачу нармальную навушнікі для запіса. Таму я думаю, што я просто наступнае возьму сабе внутрыканальныя маніторы, падрублю іх сюды ў панарамны ўваход балансны і буду кайфаваць. Магчыма. Магчыма і не. Магчыма і не.
Дзякуй Богу, наша гісторыя... ну ладно, давай з табой скончым на тым, што акрамя вось гэтага ўсяго была на ўсім гэтым фоне роўна адна добрая навіна, дзесь адна. Гэта Helldivers 2 выйдзе на Xbox. Вось рэйс 6 жніўня. Можа, чакай мяне. Дарэчы, дзякуй, што да Sony стала дахадзіць тое, што гульні сервісы павінны з'яўляцца на ўсіх пляцоўках і на ўсіх платформах. Таму можа Калі не памыляюсь, можа мы яго пастравім. Наколькі не памыляюсь, Helldivers 2 гэта адзіная гульня сервіс, які ёсць у Sony. Не, ну дадзен. Ага. Слухай, атрымліваецца так. Ну добра. Напішыце ў каментарах. Да, магчыма, што-небудзь. Што-небудзь, тому што нам здаецца, што гэта тэорыя мёртвага інтэрнэту і насамрэч у нас няма такога. Мы так чыста адзін з адным размаўляем. Я не ведаю, слухай, мне нават цікава стала, бо ну гульні сервіс я не памятаю, каб былі. Не, ну былі, ну і ж гэта зачыненая гульня сервіс была. Конкорд, так. Конкорда не існавала ніколі, забудь. Он там праіснаваў 2 тыдня. Не было такого. Ну так, нема ніякіх. Хачу паліць. Нічога нема. Не хачі. Ну і добра, струк з імі, струк з гэтымі Майкрасофтамі. Што сказаць пра дам Xbox? Навошта? Не ведаю. Вось, глядзі, а вось калі так падумаць. Ну, уявім сабе, што наступнага Xboxa не будзе. Ці наступны Xbox будзе апошнім, хутчэй за ўсё. То бок сэнсу яго браць не так уж і шмат. Вось, што рабіць далей? На чым гуляць? Браць PlayStation. Ці збіраць ПК яшчэ варыянт? Дядзька, ну, давай пачнем з таго, што, ну, хутчэй за ўсё мы проста які-небудзь, ведаеш, на гарызонце грыпу убачым. Вось, і не будзе у нас ніякіх праблем аб тым, на чым гуляць. Магчыма. У нас будзе праблема, каб злавіць крысу і з'есці, але... Ну да, тады нават і не трэба пра гэта ўсё думаць. Я так далёка і не думаю нават. Я такі, ну вось. Але жарты жартамі. Так можа вось чаму Microsoft на конт Xboxa не запарваецца. Я на нешта ведаю. Пахую, ты разбамбяць усё роўна ўсё. Ну вось, але, ну так, слухай, браць PlayStation. Але кажуць, новая кансоль выйдзе такі ў 27-м годзе. Ну так да 27-го года засталося 1,5 гады. 1,5 гады. Ну так тыпу, можна... Ну яшчэ не могу. Слухай, давай пачнем з таго, што я не памятаю на дадзены момант гульні, якая б у таго ж PlayStation, тыпу, для якой абавязкова трэба PlayStation 5. Не, ну разве іх же есть эксклюзівы, там розныя гэта... Не, ну тыпу, добра, на The Last of Us ёсць і на PlayStation 4. І The Last of Us, здаецца, на ПК есть, ці не? Не, ну я вогуле аб тым, што няма гульні, дзеля якіх трэба браць прям новую кансоль. Ну так. Твоя старенькая пакуль што ўсё цягне. Сказаў чалавек, які прадаў сваю PS5. Так я ёй не карыстаўся. Ну, гэта зразумела. Не ведаю. Я... Бля, што, застаецца толькі набываць сабе плойку, калі ты не хочаш гуляць на кампе. Я на кампе... Не ебі мазгу і набудь сабе камп'ютар і проста да яго падлучы геймпад, і ўсё. Так ўсё роўна трэба яго выводзіць на тэлек, каб гуляць з канапы. Так з PlayStation не трэба? Xbox не трэба выводзіць на тэлек? Не, ты зразумею, чувак, блядь, тут у тебе ёсць вось такі буйны сістэмны блок, які ў тебе хутчэй за ўсё стаіць пад сабой. Такі буйны. Ты бачыў блок Русціка? Не. Што там у яго? Ну, тыпу, там быў маленькі блок. Ну, ты бачыў блок Аляхновіча? Не. Ён сабраў сабе маленькі блок. Ну ладно, магчыма. Ніхуя не разумею у вашым рынке ПК з 10-го ці 11-го года сижу на консолях, ніколі не гуляў. Так што можна цалкам існаваць і з ПК. Зразумела, што ты, ну, калі ты хочаш туда уебаць якую-небудзь NVIDIA 10 мільёнаў тысяч 50-80, якая памерам з твой манітор, то так, табе трэба, ну, типу, масіўны блок. Але паверь мне, для гульню, якія ты гуляеш, табе такое не трэба. Ну так. Добра.
давай наступная навіна паразмаўляем пра іншую кантору струкасмокаў Мета, якія былі ў Фейсбук. Вось Мета рыхтуе новыя AR-акуляры з дысплеем і кантролерам на запясце. Усе мы памятаем, што Мета разам з Ray-Ban, якіх, дарэчы, яны зараз набылі сабе 10%. Мета зараз валодае 10% Ray-Ban. Ну, не самого Ray-Ban, а кангломерацыя, якая валодае Ray-Ban, у іх там вельмі шмат розных акуляраў, вырабнікоў розных акуляраў. Яны прадалі за вось той час, што яны паказалі Ray-Ban Meta, яны прадалі больш за 2 мільёны экземпляраў, што нармальна ніхуя сабе для акуляраў, у якіх проста ёсць камера, якая записывае нешта. Іх новы канцэпт, мы ўжо з табой пра гэта размаўлялі, калі паўтарацца, у Меты зараз ёсць Quest 3S, гэта даволі танны шлемы, у якога ёсць дадатковая рэальнасць. Яна такая даволі херовенькая, але яна існуе і яна ўжо функцыянуе. Яны зараз разам з кампаніяй Oakley, прабачце. Вот яны рыхтуюць новую мадэль з дысплеем і кантролерам. Як гэта выглядае? Гэта кантролер, ён выкарыстоўвае электраміяграфію. Ён выкарыстоўвае электраміяграфію для распазнавання жэстаў, напрыклад, то бок у цябе на запясці вісіць нейкая херабора, а тут ужо, напрыклад, тыпу раз жэст, два жэст, 3 жэст, 4 жэст, ну і так можна тыпу працягваць даволі доўга, таму што літаральна як Oculus працуе. Так. Толькі там у цябе ёсць да халеры датчыкаў, ці ты трымаеш кантролер у руцэ? Не, чаму? На Oculus ты можаш і... Я ведаю. Вось. І гэта даволі ўсё цікава, але гледзячы на тое, як зараз сабе адчувае Quest 3S, нармальна ён сабе цалкам адчувае, на ім ёсць нармальныя гульні, можна нават у нешта пагуляць і пры гэтым даволі моцна заліпнуць, але пры гэтым дадатковая рэальнасць, не сказаць, каб карыстаецца нейкай папулярнасцю, таму што не зусім зразумела, што ёй рабіць. Акрамя таго, што ты можаш павесіць для дадатковай рэальнасці. Ну, зноў-такі, чувак, гэта вось такія будуць маленечкія акуляры, на якіх, сапраўды ты вельмі моцна ў гульні. Хутчэй, гэта гісторыя пра тое, што ты можаш нешта загугліць, паглядзець рэцэпт, пакуль гатуеш. Гэта ж вялікая розніца, ці ў цябе масіўны шлём на галаве, ці ў цябе звычайныя акуляры, якія ты там оп, тыпу, у цябе не сковае нічога твой рух. Вось. І мне падаецца, што ў гэтым выпадку AR больш, тыпу, прынясе карысці, чым гэты жа AR, але у паўнавартаснай версіі акуляр, як такі варыянт. Ну, магчыма. Я пакуль усё яшчэ не бачу вось нейкай сферы, дзе гэта можна вось так прымяняць. Магчыма, там ёсць нейкая сфера прымянення род прафесіяналаў. Тыпу, напрыклад, такія акуляры будуць патрэбныя дактарам. Ці такія акуляры патрэбны нейкім спецыялістам, якія там праводзяць аперацыю і адначасова глядзець гайд на YouTube па гэтай аперацыі. Ну, ці тыктокі. Пелкі у кішкі. У цябе гэты браслет, і ты просто ведаеш, камусьці ныркі аперуеш і просто свайпаеш па ім, каб пералістуць відосы. Па ныркам? Ну. Найс. Нормас. Не ведаю, што на гэта сказаць. Мета сабе у гэтым плане, яны зараз сабе паводзяць як кампанія, якая такая займаецца рэканкістай на рынке. Яны просто зараз спрабуюць тыпу забраць у кожны куточак рынку, які толькі не забраны, таму што Мета хоча туды высунуцца, каб вось далей, калі тэхналогіі крыху прасунуцца, у Меты ўжо былі распрацоўкі і аўдыторыя там. Гэта ўсё дзела робіцца для таго, каб Марк Цукерберг нарэшце назбіраў грошы, пабудаваў касмалёт і паляцеў дадому. Родную планету. Таму што вось не так даўно Цукерберг жа ён пераманіў чувака, яго клічуць Руомін Панг. Гэта чалавек, які распрацоўваў падраздзяленне распрацоўкі LLM у Apple. Вось. І ён прапанаваў яму $200 мільёнаў за пераход.
і што ніхуя сабе, таму што хочацца нагадаць, што Тім Кук, які узначалівае Apple, у якім працаваў гэты чувак, атрымлівае 35 мільёнаў на месяц, а не 200. Прычым там даволі гэта прышпільна ўсё падзелена ў тым плане, што ён не атрымае грошы адразу, а ён атрымае іх на працягу 5 год. Яму даюць проста акцыі, апцыёны, ён прыходзіць і яму час ад часу пачынаюць выплачваць гэтыя грошы. І праз 5 год ён сапраўды атрымае 200 мільёнаў. Зразумела, як і любы чалавек, якому прапанавалі чувак. Дзе б ты не працаваў, калі табе прапаноўваюць 200 мільёнаў даляраў, ты сыходзіш з гэтай працы і просто съёбываешься у іншую кампанію. Вось, дарэчы, на фоне гэтага OpenAI вырашылі пераглядзець тую колькасць грошай, якую яны плацяць сваім распрацоўшчыкам і ў выглядзе апцыёнаў, і не толькі. Мета паводзіць сабе на рынке як гопнік, таму што ў Меты да халеры грошай, у іх ёсць таксама чыт-код на гэтыя самыя грошы. Прабачце, я ў бікіні-ботам. Пад вадой. Кароч, неяк так, не веру я у акуляры дадатковай рэальнасці, пакуль што. Мне падаецца дарма. Дарма, хутчэй за яны слухай, дзядзька, у нас нядаўна быў Apple Vision, калі што. І на яго такі велізарны бум быў. Нават улічваючы тое, што яны каштавалі колькі, 3500 ці 2500? Так, 3. Вось. А калі Мета зробіць якія-небудзь акуляры, якія будуць, яны будуць, выглядаць як звычайныя акуляры. Была прэзентацыя, дзе Цукерберг ходзіў у гэта. Так, але ж тады гэта было, мне падаецца, не з Ray-Baном. Не з Ray-Ban, але яны на той момант просто паказвалі распрацоўку. Хутчэй за ўсё, яны на той момант яны каштавалі. Якія тэхналогіі, магчыма, ўзялі адтуль. Яны на той момант каштавалі прыблізна 1000 у вырабніцтве. 10К, казалі. Не, яны каштавалі 1000 у вырабніцтве. Тыпу, сабе кошт. Сабе кошт. Добра. Зараз чакаецца, што кошт вось гэтых акуляраў, якія з браслетам будуць, яны будуць складацца ад 1000 до 1400. Вось. Але я ўсё... Яны плюс-мінус, яны зрабілі крыху танней вырабніцтва. Я просто упэўнены, што гэта не тая гісторыя, што гэта будзе тая самая дадатковая рэальнасць, якая есть на Quest 3S. О, ты сяброў паклікаў? Добра. Зноў, гэтыя вар'яты. Карацей, калі вы памятаеце, быў суд з проста нейкімі вар'яцкімі абвінавачваннямі у бок 3 супрацоўнікаў Ubisoftу. Вось, і на дадзены момант адзін з гэтых супрацоўнікаў, а гэта быў былы віцэ-прэзідэнт Крэатыве Том Франсуа. Ён такі: прабачце мяне, я не хацеў гэтага рабіць. Карацей, як і звычайна гэта і адбываецца у гэтых вашых судах. Вось, калі што, ён быў прызнаны вінаваты ў сістэматычных псіхалагічных і сексуальных дамаганнях. Гэта той чувак, які ўрубаў порно на гэтых... На экранах. О! У кампаніі на гэтых у перагаворках на тэліках вырубаў парнуху. А хіба не на open space'ах, не? Можа, на open space. Долбаёб. Усё. Карацей, ён просто глядзеў у офісе парнуху, дазваляў сабе сексісцкія каментары, прыніжваў калегаў на вачах ва ўсіх і нават спрабаваў пацалаваць супрацоўніцу на карпаратыве. Асуджаю. Так, прычым ён апраўдваўся культурай жартаў і заяўляў, што не хацеў нікому нашкодзіць. Я не жартаваў. Гэта ж ведаеш, што вось гэтыя мужыкі вось такія вось жарты ў гэтых мужикоў. Так. І гэта ж толькі тое, што мы ведаем. У колькіх кампаніях яшчэ такое можа адбывацца. Магчыма, слухай, можна па гульням адсачваць гэтую хуйню, типа якія гульні выходзяць, такая прыблізна атмасфера ў кампаніі. Мы бачым, якія гульні выходзяць у Ubisoft. Прычым же гэта ён Dragon Age, што адбываецца тады? BioWare, калі што там не ведаю, тыпу
Прышпіл-то у чым? Як мне падаецца, што калі зараз гэты суд, ну тыпу там, ну так, яму ўжо выпісалі штрафы 45 000 еўра, калі што, мне падаецца, што ў хуткім часе будзе як з гэтым, як таго рэжысёра звалі, які дамагаўся да акторак, не Эпштейн, а гэты, ну карацей, ты зразумеў, пра каго я. Так. Ну вось, і пасля суду над ім вельмі шмат пачало ўсплываць пра іншых, тыпу таксама тыпу інфармацыю пра дамаганне. І нешта мне падаецца, што зараз адбудзецца тое ж самае. Зараз будзе проста бум гэтых навін аб тым, што нехта там кагосьці ў офісе дамагаўся, нейкае вар'яцтва адбывалася і гэтак далей. Вось, як такі варыянт. Ну так. Два астатніх гэта чувак, які таксама расійскія выказванні, пытаў у дзяўчыны, ці падтрымлівае яна тэрарыстаў, падкладаў ежу з беконам дзяўчыне, якая спаведае іслам. Вось, ён атрымаў 1,5 гады умоўна і штраф 45 000 еўра. Трэці даўбаёб, слухай, ён ввогуле неяк адмазаўся вельмі моцна. Ён тыпу запужваў калег, але не зусім зразумела, у чым дакладна яго абвінавацілі, таму што у яго вось былі нейкія істэрыкі, ён біў кулакамі па сценах, і напісана, што ён імітаваў гвалт і аднойчы ледзь не падпаліў бараду па супрацоўніку. Вось, яму далі год умоўнага і штраф у 10 000 еўра. Жартаўнікі ебаныя. На бутэльку такіх. Ну, так, дакладна. Таму што нічога... Не ведаю, як можна, блядь, у 52 гады вы паводзіць сабе так. Та можна, бля, прыйдзі да мяне на фабрыку, я табе покажу. Я бачыў, я там быў. Бля, я недавно паспрабаваў беларускае малако. Як? Як яно да цябе патрапіла? Хэры прывез. Цікава, бля, я не бачу. Прычым тое малако, якое ў Беларусі я б ніколі не піў. Якое? Бо я лічу яго гаўном. Я не памятаю, ці бабушкіна крынка, ці нешта такое. Ну, крынка яшчэ не самая... Не, ну ці белактаўская, ці што. Вось, ну, тыпу, такое. Ну, у параўнанні з тутэйшым яно неба і зямля. Ну, так. Шо, давай да наступных. А што, а на чым мы скончылі? Electronic Arts і 100 мільёнаў гульцоў. Хіба мы гэта ўжо не абмеркавалі? Не. Ну добра, Electronic Arts спадзяецца, што Battlefield 6 збярэ аўдыторыю 100 мільёнаў гульцоў. На дадзены момант іх праекты збіраюць па 20? 30. 30 мільёнаў? Ну. Так. Дарэчы, самая паспяховая іх частка іх серыі гэта была Battlefield 1 увогуле, якая там выходзіла вельмі шмат часу таму. Калі памятаеце, прайшоўся светлая вайна. З Battlefield 1 нормально прайшло час. Она выходзіла, мне здаецца, у годзе 18-м. 16-м, блядь. Вось, і то ён збіраў крыху больш за 30. Таму увогуле Electronic Arts спадзяецца, што аўдыторыю на нас збірае больш, чым 100 мільёнаў. Гэта, канешне, вар'яцтва. Тут, канешне, зразумела, што яны паглядзелі на мабільны Call of Duty і на гэты, як ён называецца, я не памятаю дакладна. Warzone. У Warzone ёсць 100 мільёнаў гульцоў, і яны такія, ну раз у Warzone ёсць 100 мільёнаў гульцоў, значыць, у нас таксама будзе 100 мільёнаў гульцоў. Але мы бачылі, як у Майкрасофце нерэалістычныя планкі прыводзілі да таго, што людзей нахуй скарачалі з працы аграменнымі пачкамі. Таму, здаецца, гэта ўсё вядзе туды. Плюс трэба сказаць, што Battlefield ніколі ў жыцці не з'яўляўся нейкім настолькі грунтоўным шутарам, каб у яго гуляла 100 мільёнаў гульцоў. То бок друг вес, слухай, заўсёды было такое, што Battlefield з Counter-Strike. Блядь, ты блытаеш, дзядзька, спартыўную дысцыпліну, блядь, ну, па-першае. З нейкай дэбілкай. Блядь. Вось, ну не ведаю. Я ў свой час у Battlefield 4, калі я не памыляюся, ці гэта была тройка, я нагуляў вельмі шмат часу ёй.
Так, гэта была Battlefield 3 і гэта быў такі прышпіл, вельмі падабалася. І прычым незалежна гуляў я з сябрамі ці адзін. І пры гэтым улічваючы той факт, што гуляў я з 30 ці 25 FPS-амі у шутару, якім тебе патрэбна быць 100. Ну так. Не таксама такія часы былі, але не дакладна ў Battlefield, але я разумею, што гэта. Я не ведаю, я вось у сваім сэрцам Battlefield мне вельмі падабаецца. Значна больш, чым... У які апошні Battlefield ты гуляў? Бля, калі я не памыляюся, гэта быў Hardline ці батла, дзе ты ў розных... Ой, не ў розных, а другая сусветная, мне падаецца, была таксама. Гэта 5-я частка была. Не ведаю, я толькі ў першую гуляў. Ну, в сваім плане Battlefield 1. Ну, вось, дарэчы, у Battlefield 1 я не гуляў. Так, я гуляў у 5-ю батлу. Адзіная сучасная батла, у якую я гуляў. Праблема ж у тым, што праблемы яны прыследуюць саму гульню і дасіх знутры, таму што кампанія, якая распрацоўвае разам з DICE сюжэтную кампанію, яны зараз страцілі магчымасць гэта рабіць, таму што іх нахуй закрылі. Вось, і зараз DICE перадала гэта ўсё студыі пад назвай Criterion, божухна. Зараз батла перадала гэта ўсё кампаніі пад назвай Criterion, і яны будуць гэта пачынаць усю распрацоўку з нуля. Нічога не нагадвае, мабыць, прыблізна тое ж самае казалі пра Call of Duty. Прыблізна такая ж сітуацыя. Ну, слухай, Battlefield ніколі асабіста так і не выдзяляўся гэтым сюжэтам. Ну так, але яшчэ адна гульня з сюжэтам на 3-4 гадзіны будзе, таму як так. Усе у Battlefield усе ішлі за мультыплеерам. Вось. Ну, магчыма, я памыляюся, але як мне падаецца, як гэта было са мной, я ішоў выключна за мультыплеерам. Ну, вядома. Але агулам-то зараз у іх не ўсё так добра, таму што яны зараз сабе паставілі нейкія зусім незразумелыя KPI, вось накшталт 100 мільёнаў гульцоў, прыбытак не менш, чым за божах, на колькі 800 мільёнаў яны паставілі. Праблема ж у тым, што яны ўжо прамарнавалі на гульню на распрацоўку 400 лямаў даляраў. 400 лямаў. Гэта просто нейкія вар'яцкія грошы. Па-першае, гульні, мне здаецца, не павінны столькі каштаваць, асабліва мультыплеерна. Rockstar зараз у ахуе ад тваіх слоў. Ну, слухай, з Rockstar'ам крыху іншае, таму што Rockstar будуе гульню, якая будзе прыносіць ім грошы ў бліжэйшыя год 15. Калі не Battlefield 6 не пражыве 15 год. Ён добра, калі пражыве 2. Electronic Arts не пражыве 15 год. То бок, каб зарабіць 800 лямаў, каб проста адбіць гульню ў нуль, распрацоўка плюс маркетинг, распрацоўка ўжо каштуе 400, і хутчэй за ўсё маркетинг звычайна каштуе 70% ад распрацоўкі. Вось, і каб адбіць пад 800 лямаў, ну ім трэба у год зарабляць, атрымліваецца па 400. Ім там і 100 мільёнаў гульцоў не хопіць, ім, мне здаецца, трэба 200, і каб кожны з іх набываў нейкія донатную гульню. Таму... Ну, слухай, вось так, мне падаецца, там з'явіцца які-небудзь Battle Pass, вось, і яны такія, вось, давайце грошыкі за новыя скінчыкі. Як гэта зрабілі Call of Duty, ну, дарэчы, так што не ведаю. Я упэўнены, што гульня ніяк не акупіцца, вось, але... Гэта сумна было. Але яна выйдзе. Просто як даннасць, яна просто выйдзе. Яна выйдзе, паіснуець крыху. Яна можа атрымаць сваіх там, не ведаю, ну, тыпу 500 мільёнаў. Наўрадці. Гэта ў лепшым. Вельмі наўрадці, таму што успамінаецца, як там Ubisoft укладалі ў Sea of Thieves вельмі шмат грошай, і ў выніку гэта ўсё. Ён дасіх жывы. Ну, ён дасіх жывы, таму што трэба, каб ён жыў. Тыпу, таму што яны там і прывлеклі грошы з іншых месцаў, гэта не толькі іх грошы былі, гэта былі яшчэ і грошы там нейкіх фондаў, гэта там краінскія грошы, яны ж разам з нейкай краінай распрацоўвалі гэта ўсё. Таму
тут няма гэтай гісторыі аб тым, што павінна, каб DICE цягнула гэты праект бліжэйшыя 10 год. Хутчэй за ўсё яно нахер закрыецца і ўсё. Ну ці проста я не веру ў Battlefield. Магчыма. Як жа зараз шыкуе Epic Games? Што? Як жа зараз шыкуе Epic Games са сваім Fortnite? Ну слухай, так. Таксама чыт-код на грошы. Але гульня сервіс, якая просто збірае мільёны, мне падаецца. Ну зноў такі DICE не можа пайсці па вось гэтаму шляху, дзе яны ідуць па шляху. Прамбірка. Ты не сможаш просто там, я не ведаю, Battlefield, блядь, з Пітером Гриффінам. Заебо. Вось, што яшчэ. А чаму Call of Duty можна, а Battlefield нельга? Ну, таму што Call of Duty ён сфортнайтнился. Battlefield спрабуе яшчэ сабе дастроіць сур'ёзную гульню, у якой там вах-вах-вах, піў-піў, паў-паў. Так я уяўляю сабе сур'ёзную гульню. Вах-вах-вах. Вах-вах-вах. Гэта некая грузінская гульня. Ну, магчыма. Прышпіў. Да, студыя называецца. Я хочу верыць у Battlefield, бо гэта гульня, якая падарыла мне шмат эмоцый. Я такі, сумна будзе. Набудь сабе Battlefield 6. Не хочу. Ну, вось і ўсё. У мяне не стаіць зараз на шутары. Не таксама. Ты не гуляў у шутары? Ну, калісьці гуляў даўно. Калісьці. Ось, першы Battlefield гуляў. На Battlefield 2016. Ну так. Мне здаецца, Лямба апошні шутан, якія прайшлі... Лямба! Апошні шутан... Якія словы літоўскія? Літоўскія? Ну, магчыма. Апошні шутан, у які я гуляў спачатку і да канца, гэта быў Bioshock Infinite. Хутчэй за ўсё, я просто болей далі не памятаю, які яшчэ шутан праходзіў. Крышачку, ну, мультиплеер, калі лічыць, то гэта Halo Infinite. Ну, ось у мяне падаецца таксама ось сюжэтны шутан, які я праходзіў апошні. Ну, слухай, Red Dead Redemption. Ну, гэта не тое, как шутан. Ну, так. Там, конечно, стральба ёсць, але яна не прям шутарная. Яна больш хутчэй аркадная, нібыта чым. Хаця хутчэй аркадная яна ў GTA, а не ў Red Dead Redemption. Короче, складана. У Battlefield не веру. 100 мільёнаў гульцоў я не 100% не возьмуць, таму... Парог максімум, мне падаецца, на запуске будзе 30 максимум. Не, мне падаецца 50-70 такіх. Вось у гэта я зусім не веру. Тыпу, чувак, іх самая паспяховая гульня, якая выйшла ў 2016 годзе, атрымала крыху больш за 2016 годзе. Пачакай, зараз з кожнага ўцюга будзе табе пра Battlefield, і людзі такія, ой, цікавенька. Пойдуць і назбіраюць. Добра. Паглядзім, калі вось наступны падкаст якраз таки выйдзе, калі выйдзе Battlefield 6, там паглядзім. Apple распрацоўвае новы MacBook з чыпам ад iPhone, то бок з чыпам A18. Калі вас заўжды цікавіла, куды ўся гэтая моцнасць на вашым iPhone дзіваецца, акрамя таго, калі вы гуляеце ў Genshin Impact, то вось вам адказ. Таму што сапраўды iPhone не патрэбна столькі, ён працуе нават не на 100% сваёй магутнасці, нават не на 70, тыпу на 50. Иди нахуй. Третій раз до мяне дає. 50. Як звик, так звик. Ось. У чым прышпіл? Яны хочуць распрацоўваць MacBook на... Мабыць, нехта памятае, до 2016 года MacBooki рабіліся, была версія MacBooka, якая просто была, як гэтая печатная машинка, якая могла сядзець у інтэрнэце. Вось, хутчэй за ўсё, гэта будзе прыблізна тое ж самае. Гэта будзе Air. Магчыма, ён не будзе называцца як Air, можа называцца як, не ведаю, там, MacBook Lite ці нешта накшталт таго. Але каштаваць ён будзе меней за $1000 і пры гэтым яго вытворчасць пачнецца напрыканцы 25-го або на пачатку 26-го года.
і яны хочуць павернуць гэтай мадэллю сабе тыя продажы, якія яны бачылі падчас пандэміі, калі людзі набывалі сабе макбукі, калі пераходзілі працаваць дадому. Вось, і паводле інфармацыі аналітыкаў Apple можа прадаць ад 5 до 7 мільёнаў такіх макбукаў. То бок нармальныя такія грошы, 7 мільярдаў $, калі я нармальна палічу, магчыма, не 7. У мяне з гэтым кепска. Ноутбукі на мабільных працэсарах, яны тэма даволі зразумелая і жывуць даволі даўно. Чаму можна выпускаць ноутбукі на розных чыпах накшталт Кірынаў, накшталт усіх гэтых Intel. Таксама мабільных Intel таксама. Хаця іх меней, мабільны Intel хутчэй ставіцца зараз у машыны. Вось у Nintendo Switch зараз стаіць другі мабільны чып, які дагэтуль стаяў у аўтапілоце, убудоўваўся ў аўтапілот аўтамабіляў. Вось, і гэтыя чыпы яны сабе больш-менш нармальна паказваюць, а для звычайнага чалавека, які звычайна карыстаецца ноутбукам для таго, каб пісаць тэкст, глядзець відэа на Ютубе, гэтага больш чым хапае, а тут табе як бонус макаць будзе яшчэ. Толькі трэба будзе яе адаптаваць пад мабільны чып. Рэчы, вось усё гэта навіна выклікала там крыху здзіўленняў, але я хочу нагадаць, што мы даволі такі даўно, як мінімум некалькі год, ужо бачым айпады на працэсары M. Ёсць айпад на працэсары M4 Pro. Так, а працэсары M это ж ноутбучны, не? Так, тыпу, яно працуе і ў ты бок, і ў ты бок. Тыпу, можна даволі магутны працэсар у твой iPad, і нахуй ім ніколі ў жыцці не карыстацца, і ён будзе збіраць у вас пыль. Набываць сабе iPad Pro — гэта вар'яцтва. Калі вы толькі не працуеце на ім, але вам не трэба такі працэсар, каб працаваць на ім. Вы там нічога на ім не зробіце. Так, а у тебе зараз асаба і выбару няма, мне падаецца, не? Хіба зараз ось сучасны iPad усе ў мінімальнай камплектацыі? Ён на чым ідзе? Ён ідзе на працэсары. Не, А. І ён, не сказаць, што даволі шмат каштуе, там адзін з самых мінімальных, калі я не памыляюся, гэта зараз iPad mini апошні. Ён каштуе тыпу 600-700 евро ў залежнасці ад колькасці памяці і ці ёсць у ім сім-карта. Я глядзеў зараз макбукі не на M працэсары, яны ўвогуле за бесцэнак аддаюцца. Таму што макбукі не на M. На Intel нахуй нікому не трэба. Просто макбукі на Intel працэсары апошняе абнаўленне атрымаюць зараз. А пасля гэтага не. Яны ўсе ператварацца проста ў бульбу. Таму яны не ператварацца ў бульбу. Яны не ператварацца ў бульбу, але на іх нічога не будзе выходзіць, і калі вы на іх працуеце, то аплікацыі вашыя працоўныя, яны таксама не будуць абнаўляцца пад іх. Слухай, зараз можна ўзяць на M-чыпе не так і не так шмат, але трэба разумець, што тут можна пераходзіць на дадзены момант, калі сапраўды жалееце грошай, можна набыць сабе нешта на M2. Нармальны цалкам працэсар. Не абавязкова набываць сабе M4 Pro. Не абавязкова марнаваць сабе на ноутбук 4000 евро. Але так хочацца. Нібыта вы без мяне не здагадваліся. Вось. Пра вар'яцкую колькасць грошай апошняя наша навіна — гэта Nvidia. Яна стала афіцыйна першай кампаніяй у гісторыі, чыя капіталізацыя перавысіла $4 трыльёны. $4 трыльёны. Колькі гэта нулей, ты ведаеш? Я не ведаю, колькі ў мільёнах нулей. У мільёне 6. У мільярдзе, падаецца, 9? Мільярдзе. Вельмі дахера. Усё гэта стала магчыма дзякуючы таму, што ВВП нейкай краіны. Гэта 4 трыльёны. ВВП шмат. Трыльёны, блядь! Мільярды, трыльёны, чувак. 12 нулей, не? Усё стала магчыма праз тое, што Nvidia усім пастаўляе свае працэсары, на якіх зараз працуе амаль увесь AI. Apple зараз, дарэчы, распрацоўвае свой AI-стэк на сваіх працэсарах M, то бок, але у іх там гэта не так далёка зайшло. Знаеш, колькі ВВП Літвы? Колькі? 79 мільярдаў. Мільярдаў? Мільярдаў. Нічога сабе.
То бок Літва каштуе У Латвии 42 миллиарда, у Эстонии 41. то бок Nvidia можа сабе купіць просто некалькі краін. Дядька, я тебе больше скажу. Нормас. ВВП Франции 3 триллиона. Окей. Можа набыць сабе Францыю, і ў іх застанецца трыльён. Нет. Зрабіць просто з Францыі аграменны цод. І ўсё. И просто огроменный завод NVIDIA зрабіць. Ну так, так. Пиздец. Не, ну канешне, гэта жах. Як гэта ўсё адбылося? Яны акцыі Nvidia за апошнія 12 месяцаў выраслі ў 3 разы. З 3 кастрычніка 22 года вартасць кампаніі павялічылася прыкладна на 1350%. Вось. То бок увесь AI-бум, які мы зараз бачым, ён вельмі моцна адбіваецца на тых людзях, якія, ну, на тых кампаніях, якія робяць софт для гэтага AI. Ну, якія хутчэй робяць не софты, якія хутчэй робяць жалезякі для гэтага AI. Таму што тут зразумела, што кампанія Nvidia, яна просто ператвараецца ў кампанію вось накшталт Боінга, якая вельмі моцна важна для Амерыкі, чтоб не здарылася, Nvidia будзе жыць вельмі шмат часу, і яны будуць укладаць у яе грошы, таму што ад гэтага залежыць вельмі шмат розных фактараў. Таму на дадзены момант, канешне, прышпільна тое, што там першае месца гэта Nvidia, другое месца гэта Apple, трэцяе месца другое место Microsoft, а третье место Apple на дадзены момант. Вось, то бок усе 3 першых радкі займаюць кампаніі, якія сувязаны з распрацоўкай інфармацыйных тэхналогій. Ну ўсё Божик з гэтым намі нахуй не патрэбны ваши інтэрнэт. AI. Дарэчы, калі табе раптам цікава, ВВП США 27 триллионов. Ну окей, то бок... Ну слухай, у Японии 4 триллиона. Ну нормас. Nvidia можа набіць сабе роўна одну Японію. Роўна? Не хопіць. Яшчэ 240 мільярдаў. Ну яны, мне здаецца, як-небудзь найдуць. Тыпу, ведаеш... Яны могуць набыць 2 Расіі. Яны просто могуць сабе, каб найсці 200 мільярдаў, аб'явіць зніжкі на якія-небудзь відэакарткі, і вось гэтыя вар'яты ўсё роўна іх набудуць. Чаму бы і не. Ты ведаеш, колькі ВВП Беларусі? Бля, мне стало цікава, колькі ВВП. 56-55 мільярдаў, мне здаецца. 71 мільярд. 71. Але гэта на 23 год. Окей. Все гэтыя навіны, яны для нас, звычайных людзей, яны цалкам незразумелыя, потому что что такое триллион? Триллион. Что такое триллион, триллиард? Лічбы гэтая, я не разумею. Не, вось, дайце, калі ласка, 20 евро, я пойду сабе дошку набуду. Вось, таму не звяртайце ўвагі, я і з намі надоўга, хутчэй за ўсё да канца нашага жыцця. Вось. Недавно зразумелі, магчыма, яно хутка скончыцца, таму што мы хутка ўбачым ядзерны грыб. Пам-пам-пам. Так, вось. На гэтай пазітыўнай ноце прапаную нам скончыць. Вось, дзякуй за тое, што паслухалі, дзякуй за тое, што падпісаліся, там лайк, шэр, заходзьце к нам на патрыёнчык, можаце занесці. Ласка, мы хочам кушаць. Так, такія грошы, што... Ну, слухай, зато будзе рэстрым. Будзе рэстрым. Мне тут падказваюць, што ці што можна набыць вось гэтую карціну, ці што... За Грыгорый. Гэта Грыгорый, калі што нагадваю. Грыгорый. Вось, крок 30 евро, калі ласка. Займі. Ніхуя сабе. Добра, дзякуй.